Герб – сімвол гісторыі і культуры, своеасаблівая візітная картка той ці іншай краіны або народа. На гербе майго мястэчка адлюстраваны два асноўныя аб'екты – тэлерадыёвышка і чыгуначны вакзал, з якім звязана гісторыя заснавання пасёлка. Другі сімвал на гербе – тэлерадыёвышка. Сёння яе вышыня складае 350 метраў. Гэта на 26 метраў вышэй, чым Эльфіва башня ў Парыжы. На аглядавай пляцоўцы, якой размешчаны інфармацыйны стэнд аб самых высокіх інжынерных пабудовах усіх краін свету. Яе з'яўленне на гербе звязана з пачаткам радыёвяшчання ў Беларусі, якое адносіцца да 1925 года. Амаль 100 гадоў таму назад, 15 лістапада ў 18:30, у эфіры ўпершыню прагучалі словы «Увага! Гаворыць Мінск!». Радыёвяшчанне ў той час мела вялікае значэнне для аб'яднання насельніцтва. Патрэба ў радыёвяшчанні з кожным днём павялічвалася. Да 1926 года на тэрыторыі рэспублікі працавала толькі 5000 радыёпрыёмнікаў. Таму ў 1928 годзе геадэзісты, вымяральнікі і спецыялісты трэста радыёстрой Народнага камісарыята пошты тэлеграфаў СССР выбіралі месца для пабудовы новага радыёцэнтра. Яны выбралі самы высокі пункт мінскага ўзвышша – пасёлак Калодзішчы, і ўжо 7 лістапада 1931 года адбылося ўрачыстае адкрыццё радыёцэнтра. У 1936 годзе былі пабудаваны 3 мачты вышынёй па 200 метраў. Падчас вайны немцы выкарыстоўвалі пакінутае абсталяванне радыёцэнтра ў сваіх мэтах. У канцы чэрвеня 1944 года падчас адступлення немцы паспелі падарваць некалькі мачтаў. Астатнія, дзякуючы мужнасці работнікаў радыёцэнтра і кампетэнтнасці кіраўнікоў савецкай арміі, былі захаваны. У жніўні 1944 года пачалося аднаўленне радыёперадатчыка РВ-10, а ўжо ў красавіку 1945 года радыёстанцыя ў пасёлку Калодзішчы была прынята ў эксплуатацыю. Гэта была складаная праца, таму што пасля вайны работнікі радыёцэнтра жылі ў зямлянках. Сёння на каладзішанскай тэлемачце ўстаноўлены 13 антэнных сістэм, якія забяспечваюць кантроль 15 радыётэлестанцый. Адсюль перадаюцца 10 тэлепраграм эфірнага вяшчання і 5 для радыё. Лічбавы сігнал пакрывае 45 кіламетраў. Кажуць, кожны кулік свае балота хваліць. Хвалю, слаўлю, і я ў меру сілы здольнасці тыя мясціны, дзе нарадзілася і расту. Бо як не любіць сваю маленькую радзіму, свой аграгарадок, месца, якое мы называем беларускі Парыж.